Прологом до святкавання 875-годзя Гомеля стало шоу «Легенды старого лодочника». Яно за аншлагом прайшло напярэдадні ў вечары ў гомельскім цырку. Для творчага эксперыменту цыркавую арэну абралі не выпадкова. Яна дазваляе задзейнічаць прастору не толькі сцэны, але ўсёй залы. У шоу прынялі ўдзел больш за 200 чалавек. Гэта студэнты мясцовых ВНУ, навучэнцы дзіцячай харэграфічнай школы мастацтваў, творчыя калектывы і прафесійныя артысты. Харэграфічныя, цыркавыя, тэатральныя і музычныя нумары аб'яднала агульная сцэнарная канва, аповед старога лодачніка. Паводле легенды, менавіта ён стаў першым гамяльчанінам, прыплыўшы ў гэтае месцы па рацэ Сож. З яго вуснаў гледачы пачулі гісторыю горада. Арена сама по себе, как нечто круглое, объединяющее, дает определенную почву для воплощения темы единства, показать единство нашего города, показать его историю. Достаточно интересный получился проект, и на наш взгляд это яркое начало праздника.